Актуальныя міжнародныя падзеі вакол Беларусі абмеркую сёння са сваім госцем, старшынём кансерватыўна-хрысціянскай партыі Беларускага народнага фронту Зеноном Пазнюком. Добрый вечер, Петр Зенон. Добрый вечер. Дык чаму прайгралі каталонскія незалежнікі? Тому што яны павінны былі прайграць. Гэта было бачна адразу, бо для таго, каб аддзялілася тэрыторыя, то патрэбны пэўныя умовы. Значит, по-перше, повинна быть идея, национальная идея, якая всіх об'єднає на отделение. Повинна быть політична партія, яка эту ідею узначалить. І повинен бути національний лідер, який готовий йти до кінця. Нічого этого не було. І тому одразу, так сказати, чисто теоретично міркуючи, з цього не повинно було нічого отриматися. Быў адзін толькі момент, это тады, калі рэферэндум пачаўся, і Мадрид ужыў сілу дастаткова брутальна. Вот тады трэба было спыніцца, і перавага была б на баку каталонцаў, чыста такая, маральная, таму што Еўропа, яна прывыкла бачыць там, дзе ўжываецца сіла, значыць, парушэнне правоў, там, чалавека і так далей. Гэта быў момант, калі Еўропа была на баку каталонцаў. Такі быў перыяд. І тады трэба было спыніцца, і фактычна Мадрид казаўся б вінаваты. У іх былі б хорошая пазіцыя на будучыню. Бо трэба ж лічыць, фактычны рэферэндум быў з парушэннем закону. Так. Это першае. Па-другое, фактычны рэферэндум не адбыўся, таму што галасавала 43%, а прагаласавала 90% з тых, хто прыйшлі, то фактычна менш 40% прагаласавала за незалежнасць. Это вельмі несур'ёзна. Нават каб яны аддзяліліся, допустим, то это былі б такія праблемы, якія прывялі б да фіяска. Вот. Таму гэта абсалютна не прадумана. І найгоршае, што гэтую ўсю авантуру узначаліла еўрапейская палітычная бюракратыя. Палітычная бюракратія... Это лідеры аўтаноміі, так, і вся эта кампанія. Палітычная бюракратія еўрапейская, она не здольна на рэформы, і тым больш не здольная на рэвалюцыю. Это ніякія не лідеры, нічого. Якая ідэя? Ідэя такая, што больш Каталонія аддае ў агульны бюджэт, чым атрымлівае. Чыста прагматычная. Галоўная ідэя такая. Так, гэта не ідэя, якая прыводзіць да нацыянальнага адзінства і да незалежнай дзяржавы. Гэта не ідэя, гэта прагматычныя, выверты, я б сказаў бы так. Таму што ўсё было. Каталонцаў 35% у Каталоніі. Так? Значит, яны мелі свае школы, свае універсітэты, сваю дзяржаўную мову. Іх прызналі нацыяй каталонцаў. Ніякіх праблем у сэнсе мовы, у сэнсе культуры, у сэнсе гісторыі яны мелі ўсё. Толькі вот праблема, што, значыць, яны даюць больш ВП, значыць, валового прадукту, чым яны атрымліваюць. На гэтым аб'яднаць немагчыма. Але вось казалі, нашы журналісты працавалі ў Каталоніі і казалі, што мясцовыя кажуць, што справа ў годнасці таксама, што Мадрид іх не паважае, не лічыць за раўнапраўных грамадзянаў, і яны хочуць вярнуць сабе годнасць, вось і гэта таксама адна з ідэяў. То есть, можа, яна нараджаецца, гэта ідэя годнасці нацыянальнай? Ну, добра. Што значыць Мадрид не паважае? Мадрид ім даў вельмі вялікія магчымасці. Як кажуць, нам бы іхныя праблемы. Так? Па-другое, Мадрид можа змяніць палітыку, пачаць іх паважаць. Калі ласка, Франко ж так зрабіў. Франко ж падняў Каталонію, каб не мець з імі праблем. Так? Потым, ну, добра, значыць, не паважае Мадрид. Іспанцаў у Каталоніі 45%, каталонцаў 35%, астальныя 20% усялякія. І для таго, каб гэту тэрыторыю аб'яднаць, я паўтараю, павінна быць ідэяй, павінна быць тое, каб усе гэта ўбачылі, каб усе на гэта пайшлі на аддзяленне, не проста на выказванне пачуццяў. А для таго, каб аддзяліць тэрыторыю, вось гэта павінна быць, то, што я ў пачатку сказаў. Гэтага нічого не было. І не было таму, што палітбюракратыя, проста яны настолькі прымітыўныя, што яны не разумеюць, што яны робяць.
І яны фактычна падставілі зараз і Каталонію, ўсё, таму што Мадрид дзейнічае па закону, ён дзейнічае жорстка, безумоўна, але дзейнічае па Зінон закону. Станіславович, рэферэндум нелегальны, так? Але ці заўсёды ў змаганні за незалежнасць можна трымацца ў рамках законаў, прычым дзяржавы, якая тебе не адпускае ў гэтую незалежнасць? Ці ёсць штосьці большае, чым закон? Не Права, заўсёды, напрыклад. безумоўна, не заўсёды. Вырашае ўся воля народа. Но для этого павінны быць адпаведныя падставы і ўзровень грамадства адпаведны. У нас таксама сітуацыя на Беларусі такая, што павінна быць свабодна, павінна быць забяспечана наша культура, мова, школа, ўсё. Ну, выйдзеце і скажыце пра гэта. Справа не ў тым, што вас пасадзяць, справа ў тым, што вы пачуеце поўную цішыню і лыпанне вачыма. Грамадства не гатовае. Яно не разумее гэтых шчыракаштоўнасці, но пад уплывам гэтай прапаганды паскуднай. Вось, не гатовая сітуацыя. А, безумоўна, сітуацыя на Беларусі такая, што народ здольны на рэвалюцыю, калі б ён быў здольны. Сітуацыя ў Каталоніі такой не была. Такой не была. І тое, што бюракратыя завяла ў эту авантуру, яны проста страцяць некаторыя свае, як кажуць, заваёвы, якія іх былі. Ну, не думаю, што яны страцяць, таму што ўсё ж такі, я думаю, Мадрыда хопіць розума іх не душыць. Некаторыя ўжо свабоду нават страцілі, бо частка лідараў ужо каталонскіх арыштаваная. Зінон Станіславович, што вось гэтая параза тактычная, прынамсі, каталонцаў, чаму яна можа навучыць нас, беларусаў? Ну, тут яшчэ адзін аспект трэба ўлічыць, што, безумоўна, у гэтым задзейнічаны расійскія спецслужбы. Это можна не сумнявацца. Гэтыя факты потым узнікнуць, так як вот... Так як у Амерыцы мы бачым, цяпер праз год толькі. Літаральна цяпер пачынаюць узнікаць. Ну, праўда, там больш складаная сітуацыя, тому што там ідзе вельмі жорсткая барацьба паміж левымі і рэспубліканцамі. Так вот, чаму гэта можа вучыць? Для нас это вельмі важны урок, што тады, калі не саспелі умовы, калі гэтыя умовы не падрыхтаваныя, не можна выступаць у змаганне, таму што будзе паражэнне. Вось гэта вельмі важны момант, бо ў нас сітуацыя падобная. Пастаянна ўзнікаюць правакатары, якія то там заклікаюць людзей у далоні пляскаць, то гэтак далей. Вось, і немагчыма накапіць сілы, таму што адбываецца разгром за разгромам. А сітуацыя рэвалюцыйна няма? А сітуацыя не паспявае, таму што тут трэба мець цярпенне. Трэба, каб накапіліся сілы, каб адбылася асвета, каб адбыліся, як кажуць, перамены ў мазгах людзей, сацыяльна. Яно ідзе паволі. Трэба гэтаму памагаць. Але паколькі грамадзянская супольнасць разгромлена, і самае дрэннае, што разбілі народны фронт. Гэта была адзіная... Дэмакратыя зыходзіць з нацыянальнай ідэі, з нацыянальнай барацьбы. І калі гэтай сілы моцнай няма, як народны фронт, то ўсё астальное гэта як у Каталоніі. Это ўся публіка, якая не разумее, што ці патрэбна эта мова беларуская, якія пачынаюць браць нейкія там гранты, гаварыць пра нейкую дэмакратыю без суверэнітэта і гэтак далей. Гэта ўсё ніколі не прывядзе ні да якага станоўчага выніку. І таму вось першасная важная задача на Беларусі – гэта ўмацаванне нацыянальнай ідэі, гэта ўмацаванне нацыянальнай культуры, гэта усведамленне ў мазгах людзей, што толькі нацыянальная культура, нацыянальная дзяржава, нацыянальнае адзінства, нацыянальныя інтарэсы толькі выратуюць нашу нацыю, дадуць нам свабоду і дэмакратыю. Толькі на гэтай аснове. Іншых прыкладаў няма. Уся Еўропа ішла менавіта такім шляхам. Зінон Станіславович, пра вось гэту працу, пра эту арганічную і пра беларусаў у Еўропе наш наступны сюжэт, і мы потым абмяркуем гэту тэму яшчэ. Зінон Станіславович, лукашэнкаўскі рэжым прабуе рабіць нейкія рухі, каб беларусаў прыцягнуць з-за мяжы на радзіму, так? Альбо выкарыстаць іх там за мяжой. Вось вы верыце ў тое, што Лукашенко, што Менск можа неяк вернуць беларусаў, якія выехалі, ўжо адчулі гэты смак свабоды? Я не бачу такіх зрухаў з боку рэжыму. Балбатня в асноўным. Ёсць дзве прычыны. Першая прычына – гэта эканамічная. Людзі проста не маюць працы пасля сканчання універсітэту, не могуць прымяніць свае здольнасці. Гэта першая прычына, сацыяльна-эканамічная, а другая прычына – это палітычная. Палітыку, якую праводзіць гэты рэжым,
под ціскам Москвы. Гэта выцесненне беларусаў з Беларусі. То бок это свядомая палітика, Это свядомая палітика, па-першае, рабочую сілу беларусаў выціснуць у Расію, тому што Расія не можа, ім няма каму працаваць. І таму яны паразітавалі на Украіне, на Беларусі, на Азіі, на Грузіі, на ўсім. Это зразумела. І таму свядомая палітика расійская, каб на Беларусі стварыць такія умовы, каб людзі самі ўцякалі ў Расію. Так і ёсць. Мільён беларусаў там працуе, іх там забіваюць, рабуюць, ну, ведаем усё. Так. І другі аспект – гэта выціснуць інтэлект. Этих людей, якія маюць адпаведную адукацыю, ўсё, як правіла, гэта людзі, як кажуць, прасунутыя, яны мысляць больш нацыянальна, больш дэмакратычна, і яны небяспечныя для рэжыму. Таму ствараюцца такія умовы, каб гэтыя людзі паехалі. Межы адкрытыя, ніякіх праблем. Калі ласка, выязджай, праблемы потым уехаць. Вот. Таму гэта палітыка гэтого рэжыму, это продажная здрадніцкая палітыка под уплывам Москвы, каб выцесніць беларускае насельніцтва з Беларусі. І Москва зацікаўлена, каб на гэта месца прыехала другое насельніцтва. Так што гэта трэба разглядаць толькі такім чынам. Гэты рэжым нічога не зрабіў для таго, каб вярнуць, не то што вярнуць, каб не пусціць гэтых людзей. Это ж можна было, бо што они робяць у адукацыі? Послухайте, вот теперь вот только что ликвидовали гимназии. Вот это обнижение адукации, это мяжа для стварэння інтэлектуальнай эліты. Бо всякая адукацыя, яна павінна прывесці да ўтварэння інтэлектуальнай эліты. Вот што робіць гэты рэжым. І таму гэта першаснае значэнне мае якраз палітыка, якраз палітычны аспект ёсць тут важнейшы. Ну і зразумела, як з гэтым змагацца. Пакуль будзе гэты рэжым, будзе ісці такая палітыка. Зенон Станіславович, вось вы шмат падарожнічаеце, жывеце ў Польшы і ў Злучаных Штатах. Там вы праводзіце, між іншым, дэманстрацыю з удзел маладых беларусаў, якія трымаюць бел-чырвоныя белыя сцягі. Яны вось сыходзяць з гэтага пікету дэманстрацыі. Што з імі адбываецца далей? Ці яны працуюць на карысць незалежнасці бацькаўшчыны ў свой вольны час хаця б? Як вы гэта ацэньваеце? Ну, па-першае, у Амерыцы вольнага часу няма. Гэта тут незразумела. Гэта першае. А па-другое, гэтыя людзі, ну, толькі адзінкі. Толькі адзінкі неяк далучаюцца да беларускіх арганізацыяў і неяк стараюцца дапамагчы. А сотні проста не ўдзельнічаюць, таму што ў Амерыцы па розных падліках там ёсць такія падлікі, што больш мільёна беларусаў. Але найбольш рэальна это 600 тысяч. Вось, то толькі, можа быць, сотні, нават дзесяткі людзей, яны прыходзяць у беларускія арганізацыі. І вось это новае пакаленне, якое ўжо з-пад Лукашэнкі прыехала, яно зусім другое. Нават калі апатыя? Што гэта? Апатыя і інтарэс ёсць, але няма ахвярнасці, няма чалавек, так як наша пакаленне, яно душа кліча, Беларусёй прыемна, яны давалі свае грошы, надавалі свой час, яны ішлі і працавалі дзеля Беларусі. Так усюды было, усюды, дзе было адраджэнне нацыянальнае. Вось гэтае пакаленне, яно, як быццам бы у іх замест крыві вада ў жылах цячэ. Вы разумееце, ну нешта скажаш, што, ну зробяць, дасі задання зробяць, а ініцыятывы практычна няма. І гэта агульная характарыстыка вот таго пакалення, якое вырасла у гэтых ненармальных сацыяльна-палітычных умовах. Зенон Станіславович, пад канец размовы хацеў вас запытаць на тэму, якая звязана з нашым апошнім сюжэтам пра манёўры, паездкі Лукашэнкі і ягоных чыноўнікаў у азіяцкія краіны. Ён ужо каля тыдня знаходзіцца ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Вось што яго там і Віцю з Колем трымае проста як магніт менавіта ў Дубаі гэтым? Ну так, і ніхто, задаюць пытанне, ніхто не можа зразумець. Усе тыя паездкі Лукашэнкі па ўсіх гэтых Катарах, яны для палітыкі не маюць ніякого значения. И Китай, это все пустое. Адзінае, што ён можа зрабіць нейкую пакасць, это чарговаму шэйху там ці якому-нибудь мафіёзе арабскаму аддаць кавалак зямлі беларускай. Вот, што яны рабілі. Вот. Але, конечно, узнікае пытанне, што-то ён так часто туды едзе, ці такі ў яго інтэрас.
Вось, я думаю, што гэта ўсё звязана з яго асабістымі грашыма. Спачатку ён трымаў іх у Мілошавіча, потым, калі Мілошавіча арыштавалі, перад самым яго арыштам яны былі вывезены да Каддафі. Это ўсё вядома ў падрабязнасцях, як гэта вывозілася і хто тым займаўся. Ну, а перад самым падзеннем Каддафі яны былі вывезены, гэтыя грошы, у розныя месцы. Ну, магчыма, яны апынуліся ў нейкіх краінах, якія вельмі зручныя да жыцця, такія як Арабскія Эміраты, скажем. Это вельмі зручная краіна для жыцця, таму што яны там купаюцца ў нафце, ў золаце, людзі не працуюць, ім там дарма плацяць грошы, ўсё. Гэта вот для такіх вот людзей, гэта рай. І таму я думаю, што гэта звязана з тымі грашыма, якія недзе падарожнічаюць па свеце. Зінон Станіславович, апошняе кароткае пытанне, бо мусім скончваць. Ці магчыма, што ў выпадку чагосьці Лукашенко рыхтуе сябе запасны аэрадром? Бо няма ўжо Каддафі, Венесуэла ўжо не тая, ўсё менш месцаў, куды ён можа уцекчы. Ці Эміраты могуць быць такім месцам, дзе яго прымуць, дзе ён схаваецца, калі ў Беларусі адбудуцца перамены? Я думаю, может быть таким местом. И он поделится шейхами, хотя шейхов своих грошей хапае. Я просто добре ведаю Лукашенко, его характер, его психологию. У Верховном Совете аднойчы был такі эпизод. Яны подошли до меня с Гончаром и кажут, трэба поговорить тет-а-тет. Ну, я с ними ніколі не говорил, это они были моими сябрами там. Ну, давай поговорим. Значит, ну и гаворка там, я не буду ее пераказваць, але ў гэтай гаворцы Лукашенко задаў такое пытанне, што ну а вот калі ўсё тут пераменіцца, ўсё ж мяняецца, вы вот думаете, вот як вот за які кошт вы будете існаваць? Я кажу, вы, так? Я, менавіта, я асабіста. Я кажу, знаете, это проблема у меня на 10-м плане. Я не загину в своем народе. О, напрасно. Я вот уже себе вот припас, землю взял. И так и было. И он незаконно взял землю, переписал на своего 11-годового сына. И Верховный Совет это разгадал. Они вымусили его вернуть назад. Значит, еще тады, калі мало хто думаў, што будзе з гэтым Савецкім Саюзам, але ўжо магчымасць было, ён быў старшыня Саўгаса, мог забраць эту зямлю, і ён ужо тады будаваў сабе на будучыню запасны аэрадром. Это яго псіхалогія. Таму тое, што тут ён гэтыя аэрадромы будуе, это можаце 100% быць упэўнены. Зінон Станіславович, я толькі хацеў дадаць, што Віктора Ганчара, які тады з вами размаўляў, просто, может быть, не все памятуюць наши гледачы, які быў паплечнікам Лукашэнкі, а потым перайшоў яго пазіцыю, ўжо больш 15 гадоў няма. Дзякую за размову, Зінон Станіславович.